Вітанне, культурныя людзі. І гэта я звяртаюся не толькі да акцёраў, мастакоў, паэтаў, музыкантаў, адным словам, да ўсіх тых, хто робіць наш свет выдатней, а і да вас, гледачы тэлеканала Беларусь-3. Таму што я ведаю, што вы з захапленнем ставіцеся да нашай роднай культуры. А таму са святам усіх нас! Дзень работнікаў культуры на календары, а нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі на экранах вашых тэлевізараў. А гэта значыць, што прыйшоў час выбіраць лепшых з лепшых на небасхіле айчыннай эстрады на гэтым тыдні. Але спачатку мне трэба выканаць мой самы нялюбы абавязак у гэтай праграме. Я б з задавальненнем ад яго адмовіўся, калі б мог. Але нельга. Мне прыйдзецца зноў абвясціць спіс тых выканаўцаў, хто больш не будзе змагацца за вашыя галасы. Мае галубочкі. Юрый Ісаенка. Расскажу вам навіну пра мае кумочкі. Расскажу вам навіну пра мае кумочкі. Не жаніўся, было гора, ой-ой-ой. Хурма. Жаніўся, стала горай, ой, боже мой. Ані ложкі, ані миски, ой-ой-ой. Повесили две колыски, ой, боже мой. Ой, Галина, румяная личка. Беларусы. Ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. Ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. А на горы Сонейка вдалине туман. Яна Старцева. Ой, на горе Сонейка вдалине туман. А на моем серденьку туга ты журба. Ой, на моем серденьку туга ты журба. Сегодня суббота, а завтра неделя. Чаму цябе, хлопча, Алексей Хлястов. Кашуля не бела? Чаму цябе, хлопча, кашуля не бела? Нагадваю, што галасаваць за кампазіцыі, якія прыйшліся па душы, можна на сайце 3беларус.бай у раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Але ёсць абмежаванне, толькі за 5 выканаўцаў можна аддаць свой голас. Так што абірайце толькі тых, чые спевы знаходзяць водгук у вашым сэрцы. Магчыма, гэта будуць якраз тыя 5 шчасліўчыкаў, якім пашанцавала ізноў трапіць у плейліст нашага хіт-парада на гэтым тыдні. Сустракаем, слухаем уважліва і хуценька ў інтэрнэт, каб дапамагчы навічкам трапіць у залатую дзесятку. Ой, там на торгу і на базарі жонки, мужики продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого заведу та й продам. Не злих мотузок не зв'язала, я свого міленького заоздала. Дай повила на базар, до терниці прив'язала. Дай повила на базар, до терниці прив'язала. Не продам. З таго боку возера расце верба зелена, а на той вербачцы, на той зеляненькай салавейка спявае. А на той вербачцы, на той зеляненькай салавейка спявае. Невяліка пташачка, а праўсюда зналася, што тры хлапчыны у адну дзяўчыну моцна закахаліся. Што тры хлапчыны у адну дзяўчыну моцна закахаліся. Адзін кажа, ты мая, другі кажа, як Бог дасть, а трэці кажа, мая даражэнька, чаму така сумная? А трэці кажа, моя даражэнька, чаму така сумная? Як жа ж мне не сумаваць, замуж мяне хоча ўзяць. Стары гарбаты, на грошы багаты, не любы пракляты. Стары гарбаты, на грошы багаты, не любы пракляты. За той зеляненькой дзяўчыначка плакала. А под той вербачкой, под той зеляненькой дзяўчыначка плакала. Провожала жена на вокзал. Попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал: ухожу на фронт драться с немцами и страну, и тебя защищать. А ты будь моей женой верною и старайся почаще писать. А вот уж год война и другой война, надоело жене мужа ждать, а стала нервничать и манерничать, с лейтенантами стала гулять. А вот один разок как-то вечером лейтенанта пошла провожать. Засмутилась дочка Аллочка и решила отцу написать. Здравствуй, папочка. Пишет Аллочка, мама стала тебя забывать. С лейтенантиком дядей Петею каждый вечер уходит гулять. Здравствуй, папочка, пишет Аллочка, а еще я хочу написать, что вчерашний день мать велела мне дядю Петю отцом называть. Получил отец весть печальную, сам собою не стал. положить. В бою первом пал смертью храброю, и сейчас он в могиле лежит. Ой, вы, женщины, словам неверные, муж на фронте, а вы здесь гулять. Придет муж домой, станет спрашивать, что же будешь тогда отвечать? Придет муж домой, станет спрашивать, что же будешь тогда отвечать? Скажи мне, девочка, где живешь? Девочка, девочка, куда идешь? Расскажи мне, девочка, где живешь? Я живу казаченька ля воды, збудовала хаточку с лебяды. Я живу казаченька ля воды, збудовала хаточку с лебяды. Торговали девочку на заре, мама стала митненько на дворе. Торговали девочку на заре, мама стала митненько на дворе. Я ще к тому сенечки припляту, з хорошого дерева з шарату. Я ще к тому сенечки припляту, з хорошого дерева з шарату. Будут ко мне хлопчики заезжать, будут ко мне девочку торговать. Будут ко мне хлопчики заезжать, будут ко мне девочку торговать. Торговали девочку на заре, мама стала битненько на дворе. Торговали девочку на заре, мама стала битненько на дворе. Вось мы і дабраліся да самага цікавага. Я гатовы нарэшце раскрыць вам усе карты і расказаць, чыя папулярнасць на гэтым тыдні пабіла ўсе рэкорды. Але каб захаваць інтрыгу і паказытаць вашыя нервы, пачнем з самай апошняй прыступкі. Што важней, прыгажосць ці талент? Складана адказаць адназначна, а вось спявачцы Жанет пашанцавала. У яе ёсць адразу абедзве гэтыя якасці. Тады адкажыце мне, калі ласка, чаму ж толькі 10-е месца? Давайце-ка сабярэмся разам і пачнем галасаваць за дзяўчыну. Дорожка стелется межита, а ў небе жаўрукі пяюць. Калосся ў жоўтых завушнічках пераліваюцца, плывуць. Заспяваем песню нашу, прыпомнім наш дзявочы лёс, сваіх бацькоў, сваю сядзібу, птушыны шчэбета нябёс. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Як мы не прасілі на мінулым тыдні прыхільнікаў Сашы Нэма галасаваць больш актыўна, нічога не змянілася, і зноў хлопец пляцецца ў хвасце. Так і вылецець дзесяткі нядоўга. Няўжо не даспадобы вам гэтая кампазіцыя? Усё ніжэй, ніжэй і ніжэй. Хто пазбавіў цябе крылаў, Кейсі? Дапамажыце дзяўчыне ўзляцець хоць на пару прыступак вышэй. Пара дзейнічаць, хуценька бярыце ў рукі вашыя гаджэты і пачынайце галасаваць. Вечорами золотом аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Let's go, hey, my lady. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. А та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та я чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка часто рвалась. Та я чорна ниточка Hey, meine Dips. Hey, meine Dips. Dip, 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 dips. Yeah, come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ляцеў воран, ляцеў і прыляцеў толькі на сёмае месца. Хіба не хапае сілаў? Леся і Саша, вы ж удваіх, а разам заўсёды лягчэй крочыць наперад. Набярыцеся смеласці і наперад пакараць сэрцы тэлегледачоў. Ляцеў воран маладзенькі, цераз зялён, зялён сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Можа, ўсё пасохла і павяла ў наваколлі, але любоў прыхільнікаў гурта «Пава» не вяне. І менавіта дзякуючы гэтаму выканаўцы і трымаюцца заўсёды ў сярэдзіне нашай лесвіцы славы. Можа, і правільна, усё ж такі залатая сярэдзіна таксама нядрэнна. А як вы лічыце? пожалее, приди, милый, пожалей. Никто меня не жалеет, приди, милый, пожалей. Пожалел бы тебе, мила, да не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Як надумався, то кидай, як надумався, бросай. Только дай много словечка, никому не передай. Только дай много словечка, никому не передай. Трава, милый, поклонимся, всё равно нам не гулять. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Плыві, доля, ты з вадою, а ты, Жора, выплывай ужо ў тройку лідараў. Хопіць на задворках боўтацца. Абганяй мяне, патрэбная годная канкурэнцыя. Пливі, доля, ти з водою, а я следом за тобою. Приплыли до бережочку, приплыли до бережочку. Да и посели на жвирочку, дай посели на жвирочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченьком размаўляла, з казаченьком молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким. Не, ну чацвёртае месца гэта амаль перамога, гэта вельмі добра. Малайчына я, малайчына. Ну як жа мне сябе не пахваліць? Ну і Марыду вядома, але карыстаючыся службовым становішчам прашу, дазвольце добраму выканаўцу патрапіць на першае месца. Вино да вино, зелено, Ауса не есть, воды не пьей. Вино да вино, зелено, молодый паничек по головце бье. Вино да вино, зелено. Славный паничек, вино да вино, зелено, як ты будешь женитеся, вино да вино, зелено. Я твою паненку славно перевязу, вино да вино, зелено, и сукенки не замажу, вино да вино, зелено. Полем бором, вино да вино, зелено, полем каменным, лесом коренным, вино да вино, зелено. Я ты кабели поперекопаю, вино да вино, зелено. Я ты корени попересякаю, вино да вино, зелено. Вось хлопцы з гурта «Фолкор» лічаць, што няма нічога лепей за то, як любая дзяўчына пад бокам і пірог з сырам. Відаць, многія з вас згодныя з такім сцвярджэннем, раз вашыя куміры атрымалі такі бронзу нашага хіт-парада. Быў на свеце хлопец даволі малады, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Да лесу ды селі, як заўжды. Цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі, Вярнуўся ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы? Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. А я вось лічу, што дарэмна ты, Волечка, ў прошлай праграме сказала, што хопіць ужо за цябе галасаваць. Вось і паслухаліся цябе нашыя тэлегледачы. І скацілася ты на другое месца. І чаго табе на першым не падабалася? Ой, пала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Дыб-дыб на сяло, і вверх на яго, яна любка яго, яна любіць яго, яна пойдзе замуж за яго. Ідите, горлику, не журись, ідите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Дыб-дыб на сяло, і вверх на яго, яна любка яго, яна любіць яго, яна пойдзе замуж за яго. Бо чужие горлицы улетят, бо чужие горлицы улетят, яны тебе горлика не схотят, яны тебе горлика не схотят. Дыб-дыб на сяло, і вверх на яго, яна любка яго, яна любіць яго, яна пойдзе замуж за яго. Яна любка, яна пойдзе замуж за яго. Ну вось амаль усе медалі раздадзеныя. Прымайце віншаванне. Дзявятка абвешчана. Давайце яшчэ разок узгадаем разам імёны шчасліўчыкаў гэтага тыдня. Дорожка стелется Жанет, жита, а ў небе жаўрукі пяюць, калосся ў жоўтых завушнічках пераліваюцца, плывуць. А у мяне дзве дачкі, Саша Нема, две дочки. Ой, хер, вер, вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Ой, хер, вер, вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Вечарамі золата Кейсі, аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку слала. Ты не выйдешь, дзяўчынанька, за Леся Кодуш і Слава Нагорны, мне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Все посохло, все пов'яло, Пава, а ти травка зеленей. Ніхто мене не жалеє, приди, милый, пожалей. Пливі доля, ти Георгій Калдун. А я следом за тобою приплыли до бережочку, приплыли до бережочку. Стоїть конік на стоянці, вино да вино зелено, Ауса не есть, воды не пьет. Дмитрий Карась і Марыда. Зелено, молодый паничек по головце бьет. Вино да вино, зелено. Был на свете хлопец доволі молоды, любил ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Гурт «Фолкор». Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Посылала горленька по воду, дыб-дыб на сяло, ківмех на яго. Ольга Сацюк. Яна любіць яго, яна пойдзе замуж за яго. Няма на свеце такога пагорка ці вяршыні, якую настойлівасць урэшце не дасягне. І Аня Зайцева якраз пацвярджае гэтую крылатую фразу. Віншую ад усяго сэрца. Апладысменты ў студыю. Пераможца на гэтым тыдні Аня Зайцева з кампазіцыяй «На гары вярбіца». Вербица, под горой корчонка, а у той корчонцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, и меня вспоминает, меня вспоминает, вспоминает. Сестриця лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має. Лепшу долю, лепшу долю. Через воду поплыву у човне, я до белой пони, да я до белой пони, поплыву, поплыву, поплыву у човне. На жаль, на гэтым я вымушаны з вамі развітвацца. Але пакуль вы не пайшлі па сваіх справах, нагадваю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна, а галоўнае трэба на сайце 3belarus.by у раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду, але ёсць абмежаванні. Толькі за 5 выканаўцаў магчыма аддаць свой голас. Галасуйце за лепшых, прапануйце новых удзельнікаў для нашага хіт-парада, змагайцеся за сваіх. Для вас усё толькі пачынаецца, тыдзень праляціць хутка, не адкладвайце галасаванне на заўтра і да сустрэчы ў наступную нядзелю.